Караль Наўроцкі, Анджэй Дуда, Славамір Мэнсэн, а можа Кшыштаф Босак ці ўсё ж такі Яраслаў Качынскі. Хто будзе новым лідарам у Польшчы на правіцы? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы за мізноў Максіма Кірыл, і мы пачынаем самы правы выпуск новага сезона. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Кірыл, Караль Наўроцкі, новы прэзідэнт Польшчы, падаецца ў сваім прайме. Прайшоў толькі месяц, ён ужо столькі ўсяго натварым, што мы наздымалі на яго проста, не ведаю, асобныя 253 выпускі. Давай коротка распавядзем, як так адбылося, што ўвогуле вельмі новы чалавек, зараз выглядае лідарам правіцы. Яраслаў Качынскі на ўрлопе. Так, недавно, дословно пару дзён таму, споўніўся першы месяц ягонай прэзідэнтуры, і ягоныя прыхільнікі нават адзначылі гэтую першую месячніцу танцам перамогі на кракаўскім прадмесці перад прэзідэнцкім палацам. Слухай, там было што святкаваць. Насамрэч так, а святкаваць ёсць што. Пачатак гэтай прэзідэнтуры можна акрэсліць як адзін з найбольш актыўных за апошнія 30 гадоў. Караль Наўроцкі ўварваўся на палітычную сцэну як сапраўдная бура і раздае карты ў дадзены момант, перацягнуўшы на сябе ўсю ўвагу і асабліва ўвагу правага электарату. Незалежна ад таго, ці яны падтрымліваюць права і справядлівасць, ці не падтрымліваюць. Чаму так? Перадусім, вось, як ты сказаў, гэта новы чалавек. Новы чалавек у палітыцы, свежы твар, свежая кроў, якую так даўно хацелі пабачыць, бо на палітычнай сцэне Польшчы проста назрэла пытанне змены пакаленняў. І гэта датычыцца ўсіх бакоў, ад права да лева. Слухай, давай крыху пра праймавасць Наўроцкага. Давай пералічым асноўныя нейкія хайлайты, чым ён запомніўся. За апошні месяц. Так. Канечне ж, перадусім гэта знакамітыя 7 ветаў, пра якія мы ўжо ўзгадвалі падчас таксама нашай сустрэчы з гледачамі, якая недавно адбылася. Па-другое, Караль Наўроцкі выразна спрабуе распіхацца на палітычнай сцэне Польшчы і знайсці сваё месца. Дарэчы, гэта не новая сітуацыя, бо перацягванне на сябе большай не тое каб увагі, а аспрэчванне кампетэнцый. Так? То бок заяўка на больш выразную прэзідэнтуру быццам бы ў Польшчы ўжо зменіўся строй, а не толькі яго наміраецца змяніць. Вось, то бок, гэта насамрэч не першая такая сітуацыя. Амаль што з кожным прэзідэнтам, здаецца, амаль што акрамя Браніслава Камароўскага была прыкладна падобная сітуацыя. Калі прэзідэнт трапляе на трон, то яму хочацца мець больш улады і паказаць сябе як такога вось моцнага і незалежнага, перадусім, лідара. Тое самае адбываецца ў дадзены момант і з Каралем Наўроцкім. І гэта вельмі моцна імпануе правым выбаршчыкам, і, дарэчы, нават мне здаецца, што гэта можа нават у большай ступені заімпанаваць у перспектыве выбаршчыка менавіта канфедэрацыі, а не права і справядлівасці. Бо сваім захаваннем, сваімі паводзінамі Караль Наўроцкі паволі пачынае пагражаць самому Яраславу Качынскаму. Але пра гэта мы яшчэ размаўляем праз пару хвілін. І ўсё ж такі, вось чым ён запомніўся? Паездка ў ЗША. Паездка ў ЗША гэта безумоўны трыумф. Вось, і у мінулым нашым выпуску мы размаўлялі якраз пра ягоную паездку ў ЗША, якая сапраўды была паспяховай, перадусім іміджава. Ён заявіў сябе і паказаў сябе як здольнага палітыка нават на міжнароднай арэне. Акрамя ж таго, акрамя паездкі ў ЗША быў і уданы візіт у Італію, дзе яго вельмі цёпла прыняла Джорджа Мелоні. Ён сустрэўся таксама з папай Леонам XIV. Вось, і у наступныя дні ён пачаў рабіць ужо офенсіву, так, то бок контрнаступ, скажем так, у іншыя краіны Балтыі і краіны Еўропы. Вось, таму пачатак гэтай прэзідэнтуры вельмі нядрэнны. Вось, з пункту гледжання менавіта Караля Наўроцкага, з пункту гледжання менавіта вось палітычнага маркетынгу, усё выглядае сапраўды вельмі цудоўна для яго і для ягоных прыхільнікаў. І што важна, ён таксама атакуе Дональда Туска. Проста амаль кожны дзень. А вось, калі гаворка пра ягонае суперніцтва з Дональдам Тускам, то гэта сітуацыя win-win.
бо Дональд Туск толькі чакаў на гэта, насамрэч. Вельмі бачна па Дональдзе Туску, што пасля таго, як Карл Навроцкі заступіў на пасаду, у Дональда Туска адкрылася другое дыханне, ось, ці трэцяе ўжо, не ведаю. Але ён ізноўку перайшоў у рэжым змагара. Ось, змагара са злым правам і справядлівасцю. І гэта з'яўляецца проста выдатнейшым палітычным палівам для абодвух бакоў. Вось, дарэчы, як я казаў таксама на сустрэчы, бо дзве гэтыя партыі існуюць толькі дзякуючы саперніцтву паміж сабой і дзякуючы гэтай палярызацыі і гэтай вечнай вайне, якая ніколі не скончыцца. Карысная рэкламная паўза. Іншых у нас і няма. Калі вы жадаеце хутка і якасна падрыхтавацца да дзяржаўнага іспыту па польскай мове на ўзроўні B1, запрашаем на інтэнсіў ад школы «Польскі на так». Яго вядзе выкладчыца-экзаменатар пані Дамініка. Яна сама прымае гэты экзамен і ведае, як усё працуе знутры. З ёй вы не толькі паўторыце неабходныя тэмы, але даведаецеся пра асаблівасці экзамена, якія дапамогуць набраць больш балаў. Інтэнсіў пачынаецца 6 кастрычніка, заняткі праходзяць 3 разы на тыдзень у фармаце онлайн. Запіс на інтэнсіў праз Telegram па спасылцы ў апісанні. І не забывайце пра промакод «Зроблена». Зніжка 15%. Глядзім далей. Окей, давай параўнаем пачатак прэзідэнтуры Навроцкага з Анджэем Дудам. Што там адбывалася? Вось, усё ж такі, ён зараз вольны, ён зараз адзапіша свае выпускі на канале Zero, але можа потым пойдзе лідзіраваць на правіцу. Верагодна, такі пытанне, ці ён там патрэбны. Ось, бо Анджэй Дуда гэта ўсё ж такі чалавек, які пенсіянер, скажем. Ну, ён у самым расквіце лет. Ён, канешне, у самым расквіце, вось, і перад ім яшчэ шмат дзесяцігоддзям жыцця, я ўпэўнены, але ўсё ж такі гэта ўжо адпрацаваны матэрыял, вось, калі сказаць інакш. Правай справядлівасці, нікому з правай справядлівасці не цікава асабліва. Пакуль Ярослаў Качынскі пазастаецца ў вялікай палітыцы, яго таксама ніхто туды не пусціць. У канфедэрацыі ёсць свае лідары, ось, ёсць таксама новы чалавек, да якога можна падміргваць, гэта Карл Навроцкі, які, акрамя гэтага, мае і ўсё ж такі рэальныя рычагі ўплыву на сітуацыю ў краіне. А Анджэй Дуда, ну, што яму застаецца? Быць нашым канкурэнтам, весці падкаст палітычны, пісаць мемуары, сустракацца са сваімі чытачамі і гледачамі. Можам яму падказаць, як гэта робіцца, дарэчы. Я яшчэ раз скажу, бо я казаў гэта ў адным з мінулых выпускаў, я не згодны з жартамі над Анджэем Дудам і каналам Zero. Гэта супер калабарацыя, ўсё. Не, калабарацыя... Just to clarify. Калабарацыя, окей, я таксама не бачу гэтым насамрэч нічога дрэннага. Яшчэ раз пра пачатак прэзідэнтуры Дуды. Ці былі там вось нейкія такія захады на тое, што ўсё, я новы лідар правіцы? Ці там сітуацыя была зусім іншая? Сітуацыя была зусім іншая. Анджэй Дуда гэта быў іншы чалавек. Ось, я яшчэ перад тым, як выбары вырашыліся, так, шмат разоў паўтараў, што Карл Навроцкі гэта зусім іншы чалавек. Абсалютна іншы. У яго іншы бэкграунд, у яго іншы характар. Гэта таксама ўжо бачна, выразна. Але Анджэй Дуда таксама быў вось на такой хвалі. Фаля взношонца, так, то бок, вось, ягоная падтрымка не змяншалася, пасля выбараў толькі расла. Бо гэта таксама быў вельмі малады, энергічны палітык. Але гэта быў... Сітуацыя была іншая таксама на палітычнай сцэне. Не было яшчэ канфедэрацыі настолькі моцнай. Не было такога правага развароту ў грамадстве, не было антыукраінскіх настрояў, на якіх вельмі актыўна гуляе Карл Навроцкі. І Анджэй Дуда па сваіх паводзінах гэта такі больш інтэлігент, такі, ведаеш, ось, больш, насамрэч, нашмат больш спакойны чалавек, аніжэлі дзейны прэзідэнт. Вось таму розніца перад ім, паміж імі вялікая. Акрамя таго, вельмі важная рэч. Анджэй Дуда гэта нашчадак Леха Качынскага, які у сваіх паводзінах, у сваіх палітычных рашэннях заўсёды кіраваўся спадчынай Леха Качынскага. Карл Навроцкі гэта нешта зусім іншае. І, дарэчы, в нашым падкасці мы таксама некалі задалі пытанне, ці гэта дакладна прэзідэнт правай справядлівасці. Бо шмат што указвае на тое, што яму ўсё ж такі значна бліжэй да канфедэрацыі, апошні месяц гэта пацвердзіў. Сябры, наш падкаст, як і раней, працягвае выходзіць перадусім дзякуючы вашай падтрымцы. Таму, калі вам падабаецца тое, што мы робім, ці вы проста хочаце падзякаваць нам за нашу з Максам працу, то, калі ласка, скарыстайцеся спасылкамі ў апісанні пад гэта відэа,
прайдзіце на сервіс Buy.me.coffee ці Patreon і падтрымайце выхад зроблены ў Польшчы. А калі вы вырашыце выкупіць штомесячную падпіску, то мы будзем асабліва і проста неверагодна удзячныя вам. Дзякуй. Анджэй Дуда апошнім часам, пасля таго, як перастаў быць прэзідэнтам, раздае шмат інтэрв'ю, што зразумела. І атакуе Ярослава Качынскага. Было адно інтэрв'ю. Ён казаў, што патрэбныя новыя людзі, якія будуць без бэкграунду вось гэтага ПРЛ-у. Ён нават пра сябе сказаў, што яго ёсць нейкія там установкі з яшчэ вось гэтай народнай рэспублікі. І потым ён даў другое інтэрв'ю, дзе ў яго наўпрост, мне падаецца, спрасілі пра Ярослава Качынскага, і ён сказаў, што ну так, патрэбны нейкі новы чалавек. Вось што ты пра гэта думаеш? Ну, я думаю, што калі Анджэй Дуда казаў, што патрэбны новы чалавек, то ў гэты момант проста ягоная некая альтэр-эга актыўна махала ручкай, што вось гэта я, калі ласка, звярніце на мяне ўвагу. Яно не дзіўна. Анджэй Дуда яшчэ перад тым, як скончыў сваю прэзідэнтуру, некалькі разоў, скажем так, намякаў, пры гэтым намякаў усё таўсцей з кожным тыднем, што калі ласачка, звярніце на мяне ўвагу, я яшчэ малады, актыўны палітык і хачу граць нейкую ролю. Ён наўпрост казаў, што калі народ захоча, я думаю, што беларусам вельмі блізкія гэтыя словы, і яны іх неаднакратна чулі, што калі народ захоча, калі народ пакліча, то я вось гатовы, скажем так, ісці на барыкады і далей змагацца за светлую будучыню Польшчы. Анджэй Дуда, канешне, шукае свайго месца. Ось. І тое, што ён выландоваў так, то бок прызямліўся, нарэшце рэшт, у канале Zero, шмат хто з палітычных каментатараў лічыць тым, што гэта проста негодна пасады прэзідэнта. Былога прэзідэнта ўжо. Вось. Ну, я, насамрэч, нічога дрэннага ў гэтым не бачу, вось, бо прэзідэнты звычайна займаюцца нейкай такой больш публіцыстыкай, так, пасля прэзідэнтуры. То бок чытаюць лекцыі, пішуць мемуары, кнігі, ну, ці каментуюць нешта ў СМІ. Вось. Ну, Анджэй Дуда, скажем так, зрабіў такі больш рашучы крок і будзе мець, прынамсі, там некалькі серый уласнага падкасту, што, скажем так, нормально. Слухай, будзе збіраць мільёны праглядаў. Я не буду яго за гэта крытыкаваць, бо я сам буду з зацікаўленасцю паслухаю дакладна, ці пагляджу хутчэй. Вось, вяртаючыся да ягоных слоў пра Ярослава Качынскага. Ну, скажем так, я думаю, ні для каго не сакрэт, што кар'ера палітычная Ярослава Качынскага паволі скончваецца. Вось, яму недавно споўнілася 76 гадоў. Ось, то бок натуральным чынам. Я, канешне, жадаю ему моцнага здароўя, я нікому не жадаю дрэнна, вось, але так ці інакш, ну, некалькі гадоў яшчэ і яму просто даведзецца сысці на пенсію. Ось, таму, скажем так, трон будзе пусты. І шмат хто паволі пачынае да гэтага рыхтавацца. Ну, насамрэч, даўно рыхтуюцца. Ось, маладыя волкі, так званыя, чакаюць у кустах, ось, і толькі чакаюць такого моманту, калі можна будзе пачаць біцца за ўладу. Ось, і я ўпэўнены, што Анджэй Дуда дакладна будзе спрабаваць нешта зрабіць. Іншае пытанне, ці ў яго гэта атрымаецца. На мой погляд, шансы ў яго не настолькі вялікія, як яму падавалася б. Бо ў яго не так шмат людзей, якія гатовыя згуртавацца вакол яго. Ось, менавіта, калі будзе выбар паміж ім і яшчэ кімсьці. Таму, ну, скажем так, спрабаваць нешта можа, але стаўкі мае на зусім іншых людзей, аніжэлі Анджэй Дуда. Ну окей, вось давай тады пагаманім пра Ярослава Качынскага, потым яшчэ пра двух кандыдатаў ад канфедэрацыі на лідарства ў правіцы. Ярослав Качынскі. Яго зараз атакуе Дуда. Ён сам атакуе Славаміра Мэнцэна, прабачце. Пры гэтым, пасля таго, як Карэль Наўроцкі стаў прэзідэнтам, Ярослав Качынскі быццам бы заціхарыўся, так бы сказаць. Ён там дзесьці падпачываў, ён стаў менш паказвацца ў медыа. Карэль Наўроцкі зараз галоўны вось такі чалавек, спікер, ну і адпіс, можна сказаць. Вось, ну, на правым баку дакладна. Вось ён змагаецца з Тускам, усё добра. Чаму так адбываецца? Ці не азначае гэта, што ўсё, ён сыходзіць? Не, абсолютно не.
Ярослав Качынскі выпусціў на рынг новага байца. Вось, і сядзіць у ложы віпаў і назірае, як гэты баец б'е морды. Вось так гэта выглядае прыкладна на адзін момант. Акрамя таго, канешне ж, яшчэ проста сезон вотпуску. Я думаю, што шмат хто мог пабачыць, і вось, дарэчы, можам тут дадаць здымачкі Ярослава Качынскага на яхце на Мазурскіх азёрах. Вось, ляпота, насамрэч. Ярослав Качынскі проста назірае ў дадзены момант. Вось, гэта ягоная вельмі добрая тактыка, улюбёная тактыка. Вось, ён дае магчымасць паказаць сябе. Пры гэтым ён вельмі пільна сочыць за тым, ці чалавек не вельмі вырываецца, вось, скажам так, і не дазваляе сабе быць зашмат незалежным. Вось, дарэчы, калі паназіраць за паводзінамі іншых палітыкаў, вось, дам два прыклады. Матeusz Маравецкі і Przemysław Czarnek. Калісьці на пачатку 2024 года, калі сфармаваўся новы ўрад кааліцыі, пачаліся размовы, ці Качынскаму трэба сысці, і тады Матeusz Маравецкі зрабіў ход канём і ў адным з інтэрв'ю публічна сказаў, што вось ён гатовы пераняць уладу ў праве і справядлівасці. Гэта канец Матеуша Маравецкага. Больш мы яго на ніякай высокай пасадзе ніколі не пабачым. Але бачылі ў піве з Менцэнам. Бачылі, ён спрабуе, скажам так, уратаваць сваю палітычную будучыню, але пакуль Ярослав Качынскі кіруе правам справядлівасцю, у Матеуша Маравецкага прынамсі ў праве і справядлівасці будучыні няма. Ось такой выразнай. Я маю на ўвазе пасады прэм'ерскай, напрыклад. Przemysław Czarnek у сваю чаргу, калі яго спыталі, ці хацеў бы ён сказаў нешта кшталту, што пакуль рана казаць, бо Ярослав Качынскі наш безумоўны лідар, вось і гэтак далей. Ярослав Качынскі да такіх словаў вельмі моцна прыслухоўваецца. Тое самае з Карэлем Наўродскім. Бо ўсё ж такі з аднаго боку, Ярослав Качынскі мастадонт палітыкі, ён выразна ўсё разумее, што трэба даць час Карэлю Наўродскаму на тое, каб паказаць сябе. Адначасова з гэтым ён аналізуе кожны ягоны крок. Ось, і калі Карэль Наўродскі пачне пагражаць Ярославу Качынскаму усур'ёз, ці дазволіць сабе публічна неяк сказаць, што вось там патрэбны новы лідар, вось як Анджэй Дуда, напрыклад, сказаў, то, скажам так, у Карэля Наўродскага могуць пачацца пэўныя праблемы. А не гледзячы на тое, што Карэль Наўродскі ўсё ж такі дзейны прэзідэнт, а Ярослав Качынскі гэта проста звычайны дэпутат, ось, то рычагоў для гэтага ў яго дастаткова. Прабач, яшчэ раз, у каго дастаткова рычагоў? У Качынскага, каб уплываць на Карэля Наўродскага. А як? Ён жа просто дэпутат. Дастаткова паглядзець на тое, што ўсё асяроддзе Карэля Наўродскага, амаль усё, на 90%. Гэта дзейныя палітыкі права і справядлівасці. А ці не верыш ты ў сцэнар, што яны такія пабачаць новага лідара Карэля Наўродскага і падумаюць, усё, Ярослав Качынскі... Пакуль Ярослав Качынскі не выступіць па тэлебачанні са словамі «я стаміўся, я ўхажу», такога не будзе. Ніхто яго не здрадзіць. Бо Ярослав Качынскі выразна паказаў, што пакуль ён у актыўнай дзейнай палітыцы, ён можа знішчыць кожнага. Гэта вельмі спраўны палітык, нагледзячы на свой узрост. Вось слухай, распавядзі пра тое, як ён знішчае. І мне падаецца, што гэта вельмі важна ў кантэксце Карэля Наўродскага. Зараз ён на піке, але з тых, не ведаю, каментароў, экспертаў, журналістаў, што я чытаў, глядзеў, усе кажуць, што будзе момант, калі Ярослав Качынскі будзе, не ведаю, ламаць Карэля Наўродскага, паказваць яму, хто тут у Польшчы хазяін. Анджэй Дуда ў свой час на запыты дэпутатам права і справядлівасці пачаў атрымоўваць смс-ы з тэкстам «А ты хто ўвогуле такі?» Ось, дзейны прэзідэнт. Таму, скажем так, паставіць на месца Ярослав Качынскі дакладна умее. Нават, напрыклад, паглядзець на вельмі паспяховы візіт у ЗША. Сярод людзей, якія паляцелі ў ЗША разам з Карэлем Наўродскім, быў, напрыклад, Адам Белан. Гэта чалавек вельмі блізкі да Ярослава Качынскага, ён вельмі добры палітэхнолог, у яго вельмі добрыя сувязі ў ЗША. Калі б не гэта, напрыклад, то візіт мог быць не настолькі паспяховым. То бок, разумееш, Ярославу Качынскаму трэба пацягнуць за адпаведныя шнурочкі,
Ось, і з вельмі яскравага, насычанага падзеямі месяца Карля Наўроцкага можа чакаць месяц расчаравання, калі ані правыя СМІ пра яго нічога асабліва пісаць і казаць не будуць. Ось, ані нейкія цікавыя мерапрыемствы не будуць адбывацца. Ось, то бок, ну, у яго ёсць інструменты, каб гэта рабіць. Давай пераходзіць далей. Чалавек, з якім, ну, мне падаецца, зараз змагаецца Ярослаў Качынскі нават больш, чым з Дональдам Тускам, гэта Славамір Мэнсон. Што ты пра яго думаеш? Пра яго шансы на лідарства на правіцы? Тут ёсць вось два варыянты развіцця падзей. Так, бо ўсё залежыць у тое, у які бок пойдуць настроі правага электарату. Ці ў апытаннях будзе выходзіць, напрыклад, што больш прыватны правацэнтрызм, ці, напрыклад, такі каталіцка-нацыяналізм. Ось, бо, як мы добра памятаем, канфедэрацыя складаецца з двух твораў. Так, гэта рух народовы Кшыштафа Босака і Нова надзея Славаміра Мэнсона. Дарэчы, сябры, вы, магчыма, не ведалі, але паўстала партыя новая ў Польшчы, якая называецца, ты ведаеш? Канфедэрацыя. Канфедэрацыя. І яе стварыў, хто б вы думалі? Тадам! Януш Корвін-Мікка. Просто чалавек-тытанік. Вось яго затапіць немагчыма, насамрэч. Пры гэтым яму 80 з кавалачкам ужо, так? А як так сталася? Бо партыя, пра якую мы заўсёды кажам, канфедэрацыя, яна называецца Канфедэрацыя вольнасць і непадлегласць. А просто слова канфедэрацыя ляжала на паліцы у свабодным доступе апошнія гады. Ты мог стварыць партыю канфедэрацыі. То бок, вось, мы з Максам маглі стварыць партыю канфедэрацыя сваю. Але ўжо не створана. Але ўжо не створана, на жаль. Ну, до речі, що конфедерація корони польської Джагажа Брауна. Ёсць яшчэ то бок у нас уже 3 канфедэрацыі. Цікава. Але вяртаемся. Ну і красей, у залежнасці ад таго, у які бок гэта пойдзе, то вось можа альбо выбіцца на першае месца Славамір Мэнсон, гэта ў выпадку, калі справа пойдзе ў крыху такі больш правацэнтрызм. Бо справы менавіта касцёльныя, вось нацыяналізм, канешне, так, але такі умеркаваны, больш адпавядае Славаміру Мэнсону. Фіга ты, конечно, умеркаваны нацыяналізм Ну, Славамір Мэнсон. скажем так, бо бывае, ёсць Джагаж Браун. Ладно, окей. Ну вось, то бок гэта сапраўды умеркаваны. Залежыць ад шкалы. Залежыць ад шкалы, дакладна. Пункт вядзення залежыць ад пункту сядзення. А калі ў больш традыцыйныя каталіцкія каштоўнасці, больш нацыяналізм, то гэта, ну, конечно, адпаведна, рух народовы, то бок Кшыштаф Босак. Тым больш, што вось мы з табой паркувалі яшчэ перад здымкамі, пазаўчора, здаецца, ці ўчора, я ўжо не памятаю дакладна, была апытанка, так, каго палякі бачылі на пасадзе прэм'ер-міністра. Ім далі на выбар два твары. Славамір Мэнсон і Кшыштаф Босак. Перамог варыянт ніводны з іх. Это такі спойлер крыху. Але сярод тых, хто ўсё ж такі вырашыўся выбраць, больш галасоў атрымаў Кшыштаф Босак. Ось, то бок, так агулам сярод палякам. Там невялікая розніца, але вось такая нечаканачка, так, сюрпрайз. Хаця вось Славамір Мэнсон, здаецца, свежы пасля выбараў. Ну, але ўсё ж такі Кшыштаф Босак сабраў крыху больш. Таму паглядзім. На мою думку, у Славаміра Мэнсона ёсць добрыя шансы. Ён, ну, па-першае, ён правёў выдатную кампанію, якую мы проста абмяркоўвалі ад пачатку да канца, і у яго былі і добрыя моманты, былі, канешне, і крыху горшыя, але ўсё ж такі кампанія была выдатная. І вынік, які ён атрымаў на выбарах 18 траўня, быў сапраўды лепшы, аніжэлі спадзяваліся і мы таксама пасля апошніх апытанак перад выбарамі. Ну, слухай, тое, што ён зрабіў перад другім турам, гэтае інтэрв'ю з Карлем Наўроцкім, Рафалам Часкоўскім. І піва з Радыславам Сікорскім. І піва з Радыславам Сікорскім. Ну, гэта ж ўсё проста нейкія... Гэта, ну, вельмі круто. Не, насамрэч, гэтая кампанія была вельмі цікавая, вельмі жывой, асабліва ў апошнія 2 месяцы. Славаміра Мэнсона ёсць усе шансы. Ёсць усе шансы заняць дастойнае месца. Я думаю, што ён дакладна не меціць на пасаду міністра фінансаў ці ўвогуле нейкага міністра. Яго, калі цікавіць, то ўсё ж такі ўжо прэм'ерскае крэсла. Ось. Ці ён дарос ужо да гэтага? На маю думку,
цалкам. Тое, што яму толькі каля 40 гадоў, то бок это ўжо нармальны ўзрост, каб займаць гэтую пасаду. Досвед у яго таксама цікавы ёсць і палітычны, і ў кіраванні ўласнымі фірмамі. Нарэшце зможа патлумачыць усім палякам, як эканоміць грошыкі на падатках. Маё асабістае меркаванне, як чалавека, які зараз стаў рэгулярна глядзець на YouTube-канал Славаміра Мэнцэна і хадзіў на яго піва з Матэушам Маравецкім, ён робіць вельмі такую яркую палітыку, я б сказаў. Яна вельмі публічная, вельмі такая уцягваючая, бо яна цікавая. Бо гэта чалавек, які разумее, як змянілася камунікацыя з выбаршчыкамі цягам апошніх, нават дэкады апошняй. Палітыкі старэйшага пакалення не да канца гэта разумеюць. Дарэчы, Караль Наўродскі таксама з гэтага пакалення, і ён таксама, па ім таксама бачна. Не ведаю, заўважыў ты ці не, але кожнае вета, пасля кожнага ягонага вета ён выходзіў на трыбуну у канцылярыі прэзідэнта, у атачэнні сваёй каманды, то бок усё нават проста, калі гаворка пра карцінку з маркетынгавага пункту гледжання, усё проста ідэальна зроблена. І тлумачыў вельмі простай мовай сваім выбаршчыкам і агулам проста людзям з правымі поглядамі, чаму ён гэта зрабіў. Вельмі даступна. Тое самае робіць Славамір Мэнцэн увесь час. Ён вельмі даступнай мовай, кароткімі гэтымі сваімі камунікатамі перадае інфармацыю сваім выбаршчыкам. Яны гэта разумеюць. І у яго ёсць такая сувязь са сваімі выбаршчыкамі. Дарэчы, Караль Наўродскі таксама вельмі падобна захоўваецца. Мы бачылі ўжо некалькі ягоных выступаў публічных, дзе ён там абняў дзяўчынку, якая расплакалася, калі пабачыла Караля Наўродскага. Слухай, ён пасля перамогі зборнай Польшы над Фінляндыяй пайшоў да іх у распранальню. Таксама. Ён там як свой проста выглядаў. Бо ён усё ж такі кібол. Так, фанат, футбольны фанат, ён адчувае сябе ў гэтым, як рыбу ў вадзе. Таму так, камунікацыйна гэта людзі, і Караль Наўродскі, і Славамір Мэнцэн, якія выдатнейша проста праводзяць працу. Калі вам падабаецца наш падкаст, калі ласка, падтрымайце нас в Баймі Кофі і Патрэён. Для нас это вельмі важна, і вы так падтрымаеце працу нашага падкаста. Крzysztof Bosak. Што пра яго можна сказаць? Для мяне ён па шчырасці не самы відавочны чалавек увогуле ў гэтай кампаніі, патэнцыйных лідараў на правіцы, бо ён выглядае такім, ведаеш, вельмі спакойным, быццам бы не праводзіць нейкія гучныя кампаніі, як той же Славамір Мэнцэн, працуе сабе, дае нейкі даволі інтэлігентны інтэрв'ю, яго прыемна слухаць, але быццам бы не настолькі яркі. Тут ты маеш рацыю. У Славаміра Мэнцэна, на мой погляд, шансаў больш, чым у Крzysztofa Bosaka. Крzysztof Bosak так выглядае больш інтэлігентна. Агулам ён такі больш спакойны, ён крыху старэйшы. Крыху зусім. Але выглядае, што хочацца запытаць, як ён так добра выглядае. Добра выглядае, так. Вельмі молада. Агулам Крzysztof Bosak больш, як гэта сказаць, розсондны палітык. Разважлівы. Гэта палітык значна больш разважлівы. Нават калі паглядзець розныя ягоныя інтэрв'ю, ён больш спакойным тонам, іншымі словамі, больш лагодна тлумачыць розныя рэчы і проста нават перадае свае асабістыя погляды. Але ці выбаршчыкам, асабліва маючы на ўвазе, што іхняя база выбаршчыкаў гэта людзі малодшага пакалення, ці менавіта Крzysztof Bosak да іх праб'ецца. Мне здаецца, што ўсё ж такі Славамір Мэнцэн тут мае большыя шансы. Перадусім праз гэта. Іншая камунікацыя. Крzysztof Bosak са сваёй разважлівасцю больш трапляе да людзей крыху старэйшага пакалення. Мы маем 5 кандыдатаў на лідарства на правіцы. Караль Наўродскі, Анджэй Дуда, Ярослав Качынскі. Конечно. Есть яшчэ Гжэгаш Браўн. Не, давай, без пшасады. Без экстрэмізмаў, так? Так. 5 кандыдатаў. Караль Наўродскі, Анджэй Дуда, Ярослав Качынскі, Славамір Мэнцэн, Крzysztof Bosak.
Мне падаецца, што тут ёсць больш відавочныя фаварыты і ёсць людзі, якіх можна быццам бы ну вось так у нейкім у паўфінале выкрэсліваць. Мне падаецца, што Анджэй Дуда ўсё ж такі не цягне на лідарства на правіцы. І мне падаецца, што ён пазмагаецца яшчэ за пэўную роль палітычную. Вельмі магчыма, што ён паспрабуе замуціць нешта. Ось. Але хутчэй за ўсё нічога такога вялікага з гэтага не атрымаецца. Вось быццам бы для бягучага нейкага гістарычнага моманту яму не хапае вось гэтай энергіі нейкай, можа, і жадання пэўнага. Не, жаданне ў яго ёсць дакладна. Ось, жаданне ў яго дакладна ёсць, я ўпэўнены. Іншая справа, што канкурэнты моцныя. Ось, справа не ў тым, што ён дрэнны, проста ёсць лепшыя. Ці ты згодны, што мы Анджэя Дуду пакуль што? Так, тут я абсолютно згодны, гэта вось першы чалавек, якога я б адсеяў, скажем так, з гэтай кампашкі. Окей. Далей мне падаецца відавочным Кшыштаф Босак. На жаль. Тут я таксама магу пагадзіцца. Кшыштаф Босак таленавіты палітык, ось, безумоўна. Просто, скажем так, ён сваім фарматам, магчыма, хутчэй за ўсё, на мой погляд, не трафіць, калі будзе муціцца нешта вось новае на правым баку. Калі гэта будзе, конечно. Далей, у нас застаецца тройка. Я лічу мастадонтаў. Не. Мастадонт адзін. Мастадонт у гэтай кампаніі толькі адзін. Окей. Так. Кароль можа быць толькі адзін. Окей. Навроцкі. Кароцкі, да. Окей. Маем Караля Навроцкага, маем Славаміра Мэнцэна, маем Яраслава Качынскага. Тваё меркаванне, у каго больш шансаў? Крацей, ёсць два варыянты. Давай. Зноў. І ўсё залежыць ад паводзінаў аднаго чалавека. Яраслава Качынскага? Не. Караля Навроцкага. Цікава. Так, бо у залежнасці ад таго, ці ў яго атрымаецца дзейнічаць ўсё ж такі актыўна, але з пэўнай асцярожнасцю, бо можна перагрэць сітуацыю. Вось, і тут дам прыклад нашага Гамлета, Шымона Галоўня, якой ён быў зоркай на самым пачатку, калі стаўся маршалам Сейму. І дзе ён зараз? Дарэчы, дзе Шымон Галоўня, хтосьці ведае? Кажуць, што зараз ён у пэўнай палітычнай дэпрэсіі. Прыкладна, як Яраслав Говін, пра якога я парочку разоў узгадываў, вось дзядуля, які ездзіць у 17-м трамваі з пакетикам з бедронкі. Вось я яго недавно ізноўку пабачыў. Вось, вельмі сумны чалавек. Вось, а гэта віцэ-прэм'ер, яшчэ недаўнешні. Таму, вяртаючыся да Караля Навроцкага, трэба асцярожна. Утрымаць такую хвалю папулярнасці цяжка, складана. Вельмі складана, асабліва на доўгай дыстанцыі. Ось, нагадай сабе, што было падчас кампаніі з Рафалам Часкоўскім, так, які стартаваў маючы 40%, там нават больш за 40 часам. Ось, і скончыў, ну, ўсё ж такі даволі марна. Ось. Так, прайграў невялікай колькасцю галасоў, але ўсё ж такі прайграў, і гэта лічыцца. Таму, калі у Караля Навроцкага атрымаецца ўтрымаць вось гэты ўзровень, то ў яго шансы большыя. Усё ж такі Славамір Мэнцэн, нягледзячы на ўсе свае таленты, якіх у яго хапае, ён для пэўнай часткі электарату крыху можа быць нез'едлівы. Ось, скажем так, бо ён, напрыклад, не сацыяльны чалавек. У сэнсе, што ён не прыхільнік сацыяльнай дзяржавы. Ось, напрыклад, электарат права і справядлівасці, он ўсё ж такі менавіта за панство опекунчае, кажуць па-польску, так, то бок сацыяльная дзяржава. Падтрымка грамадзян, асабліва там тых, у якой нізкія даходы, ну і так далей. Ось, а Караль Навроцкі, прынамсі пакуль, у яго атрымоўваецца аб'яднаць у сабе вось погляды і адных і другіх. Ось, то бок ён і за сацыяльную дзяржаву, і адначасова з гэтым супраць новых падаткаў, што ён падпісаў на сустрэчы са Славамірам Мэнцэнам, та слынная знакамітая дэкларацыя Торонінска. Так. Вось, таму вось ад гэтага залежыць. Агулам у Караля Навроцкага шансаў на спадчыну пасля вот Яраслава Качынскага на тое, каб стаць лідарам менавіта правага боку больш. Я
зраблю такую крыху безумную стаўку з каэфіцыентам там, напэўна, 100-500 тысяч мільёнаў, але на Славаміра Мэнцэна стаўлю. Мне падаецца, што ён усё ж такі выйдзе пэўным пераможцам зараз у такім батле з Ярославам Качынскім. Зусім смелая стаўка, я разумею. Нет, тое, што Ярослав Качынскі Мэнцэна не знішчыць, я абсолютно згодны. Але вось мне падаецца, што ён пратрымаецца. Не, так я кажу, што ён не знішчыць. Не. Будзе намагацца і намагаецца. Ужо бачна па ягоных словах, па ягонай рэакцыі на прапановы Мэнцэна, яшчэ адразу пасля выбараў, так, вось гэта такі лексаважонцы, так, то бок паградлівы стасунак Ярослава Качынскага як да такога некага шчанюка, так, які там грызецца і лаецца. Ось, не, Ярослав Качынскі не знішчыць. Адзінае, што проста пытанне, ці ў Славаміра Мэнцэна атрымаецца выйсці па-за пузыр сваёй канфедэрацыі і стаць лідарам агулам правага лагеру. Мне чамусьці падаецца, што можа атрымацца. І галоўнае тут, сапраўды, я згодны, што выйсці вось за гэтую бурбалку сваю, бо так, ён зараз моцна стаіць з гэтай моладзевай аўдыторыі, але старэйшая, я так разумею, ніяк яго пакуль што. І вельмі выразна зараз ідзе супрацьстаянне вось такое адгароджванне, што піса ад канфедэрацыі, што канфедэрацыя ад піса. І мне гэта вельмі цікава наблюдаць перад парламенцкімі выбарамі, якія будуць ці за 2 гады, ці, магчыма, за год перадтэрміновыя. Гэта, канешне, не вельмі добрая падстава пад кааліцыю. Слухай, то, што зараз грызуцца, гэта не азначае, што пасля не могуць аб'яднацца. Вось. І не такія палітычныя альянсы мы ў гісторыі бачылі. Вось. Але так, барацьба на правым флангу палітычнай сцэны будзе вельмі цікавая, бо злева там нічога асабліва не адбываецца. Не адбываецца, ёсць партыя разам, так, якая таксама распіхваецца. Ярослав Качынскі, яго цікавіць толькі улада поўная, то бок самастойная. Так, ён не хоча ніякай кааліцыі. Ён не хоча ніякай кааліцыі, ён не зацікаўлены. Ён не па тое выжываў пасля выбараў 23-го года і не па тое грыз шыі ўсім навокал, каб яшчэ з нейкім дзеліцца ўладай. Яго цікавіць толькі поўня ўлада. Гэта па-першае. Па-другое, канфедэрацыя таксама ідзе ў вялікую палітыку не па тое, каб стаць чымсьці васалам. Перадусім васалам Ярослава Качынскага. То бок ножкі цалаваць яны дакладна не збіраюцца. Гэта таксама бачна па іх паводзінах, і гэта, дарэчы, вельмі моцна злуе Ярослава Качынскага. Але таксама і ў канфедэрацыі ёсць праблема, бо неспадзяваны ім вырас, скажам так, супернік яшчэ моцнага права, так? То бок канфедэрацыя Курана-Польскіх з Гашбраун са сваімі проста сапраўды неверагоднымі 6%, 1 200 000 галасоў. Вось гэта вельмі шмат. Таму барацьба вось з гэтага боку правага паміж імі усімі будзе проста неверагодна цікавай. Таму, скажем так, нам будзе што рабіць у нашым падкасці. Напішыце пакуль што ў каментары, каго вы лічыце патэнцыйным новым лідарам на правіцы. Ці, можа, там ім застанецца Ярослав Качынскі, ці нехта новы. Распавядзі ў каментарах, абмяркуем усё. І да сустрэчы праз тыдзень.